Які беларус нарадзіўся ў царскай Расіі, у Беларусі зведаў 2 акупацыі, 5 арыштаў, эміграваў на захад, стаў зоркай сусветнай астранаўтыкі і пражыў 107 гадоў. Гэта Барыс Кіт. Сапраўднае яго прозвішча Кіта, і сапраўды нарадзіўся ён у Санкт-Петербургу ў 1910 годзе. Праз 8 гадоў пасля рэвалюцыі з надыходам страшнага голаду сям'я Кітоў вярнулася на радзіму ў Беларусь, у вёску Агароднікі, а цяпер гэта Карэлецкі раён. Тут было не лепш, харчаваліся крапівой і гнілой бульбай, жылі ў хаце без падлогі. У школу Барыс хадзіў босы. І ўжо тады ён быў найлепшы матэматык на раёне. Штодня набівалася поўная хата аднакласнікаў, якія рашалі за разумным Барысам задачкі. У той час Беларусь знаходзілася пад польскай акупацыяй. Беларуская культура душылася ва ўсіх праявах, і дзіўныя сходкі насцярожылі польскую паліцыю. Аднойчы іх усіх арыштавалі. Расцанілі калектыўныя заняткі матэматыкай як таемны сход. У дарослым жыцці Барыса Кіта яшчэ двойчы арыштоўвалі палякі. Прынцыповы настаўнік матэматыкі, а потым дырэктар беларускіх гімназій, ён вёў навучанне выключна па-беларуску. На уроках матэматыкі чытаў вершы Арсеньевай, Танка, заахвочваў дзяцей да сваёй беларускай культуры, за што і пабываў у Наварадскай і Віленскай турмах. У Вільні, напрыклад, Барыс Кіт узначальваў гімназію на 1000 вучняў. Ён сабраў 100 настаўнікаў і адкрыў дзясятак інтэрнатаў для сваіх навучэнцаў. Калі ж стала вядома, што Сталін аддае Вільню Літве, прадпрымальны дырэктар перавёз амаль усю гімназію ў Наваградак. Цягніком. Нават аркестр прыхапіў. Нягледзячы на смяротную пагрозу, Барыс Кіт і ў часы нямецкай акупацыі арганізаваў настаўніцкія семінары ў маладзечні і паставах, а потым цэлы інстытут. У 1944 годзе ўсе установы закрылі, а Кіта арыштавалі. У глыбоцкай турме ён перажыў страшныя 30 дзён. Нас у камеры было чалавек 30. Кожную ноч расстрэльвалі чалавек 25. На наступны дзень зноў нагоняць і зноў бальшыню расстраляюць уначы. І так цягам месяца. Мне шчаціла заставацца ў ліку тых 5. У любых варонках, рызыкуючы жыццём, Барыс Кіт вучыў дзяцей і вучыў па-беларуску. Па горкім досведзе ён ведаў, што савецкая ўлада яго подзвіг не зразумее. У 1944 годзе Барыс Кіт разам з жонкай і маленькім сынам выехаў на захад. Варшава, Берлін, Вена пехатой дайшлі да Баварыі. 3 гады жылі ў Мюнхене, дзе Кіт працаваў ва ўкраінскай гімназіі і наведваў факультэт медыцыны. У 1948 годзе прыйшоў доўгачаканы дазвол на выезд у Амерыку. Плылі з Брэмена на параходзе «Марскі тыгр». Кіт згадваў, што на параходзе яны з маленькім сынам апынуліся зусім змучаныя і згаладнелыя, а там горы ежы і ўсё бясплатна. Хутка ўсе злеглі за марской хваробай, не хварэлі толькі Кіт з сынам, якія елі за ўсіх. У Амерыку Кіт прыехаў адным з першых. Ён спыніўся ў горадзе Саут-Рывер, дзе жылі многія беларускія эмігранты. Да шчаслівага выпадку, які прывёў Кіта ў астранаўтыку, ён працаваў чарнарабочым на фабрыцы тэлевізіі, у хімічнай лабараторыі ў Лос-Анджелесе, хімікам у фармацэўтычнай фірме і на вытворчасці парашкоў. А потым сустрэў знаёмага прафесара з фірмы North American Aviation Etc. І той, даведаўшыся пра матэматычную адукацыю Кіта, запрасіў яго на працу. І гэта была найвялікшая ракетная фірма Амерыкі. І з таго часу, па словах Кіта, пачаўся самы шчаслівы і ганаровы перыяд майго жыцця. Праз паўгады Кіт атрымаў першае заданне – сабраць усю мажлівую інфармацыю пра плыўкі вадарод. Ці магчыма выкарыстоўваць яго як паліва для ракет. У выніку, дзякуючы даследаванню Кіта, амерыканцы запусцілі касмічны карабель «Апалон» і ракету «Шаттл». Тая ж фірма атрымала заказ падрыхтаваць падарожжа на месяц. На вялікую мэту працавалі 30 000 фірмаў, паўмільёна вучоных і інжынераў. На гэтым матэрыяле Барыс Кіт напісаў кнігу пра ракетнае паліва.
То быў першы ў гісторыі падручнік, яго чыталі ва ўсім свеце. Пакаленні вучоных і інжынераў карыстаюцца ім аж да сёння. Таксама Барыс Кіт выдаў фундаментальную кнігу на 600 сторонак пра гісторыю савецкай касманаўтыкі. Як матэматык, Барыс Кіт працаваў ажно ў 5 міністэрствах ЗША: паветраных сілаў, абароны, камунікацыі, камерцыі і транспарту. Чытаў лекцыі па касманаўтыцы па ўсім свеце, ад Мексікі да Японіі. Праводзіў першы ў гісторыі ЗША і СССР сход навукоўцаў з мэтай наладзіць супрацоўніцтва ў касмічных даследаваннях. У 62 гады Барыс Кіт пакінуў працу ў высокіх кабінетах, але і на пенсіі не пакінуў матэматыку. Выкладаў у Мерлінскім універсітэце, а пазней у яго шматлікіх філіялах у Еўропе. Да апошніх дзён Барыс Кіт жыў у Франкфурце на Майне, дзе часта сустракаўся з Васілём Быкавым. Дарэчы, тут, у Германіі, Барыс Кіт абараніў доктарскую дысертацыю па філасофіі ў матэматыцы, і гэта у 78 гадоў. У апошніх інтэрв'ю для беларускіх сродкаў масавай інфармацыі Барыс Кіт падкрэсліваў: «Ад самага пачатку я стаў і стаю за сапраўдную і поўную незалежнасць Беларусі». А яшчэ казаў, што найбольшую надзею мае на моладзь. Яна возьме ў рукі ўсё, і найперш лёс краіны. Я б толькі хацеў параіць ёй вучыцца, і абавязкова ў беларускамоўных школах на сваёй роднай мове.